Бацька дайшоў, была да маці. На бітву крывавую, сына праводзіўшы з хаты, на шчасце і ўдачу пасеяла маці зярняты. Калі дачакаецца маці з тых зерняў усходу, сын прыйдзе з паходу, са славою прыйдзе з паходу. Дарэмна ўздыхала, чакала і шчасця, і долі. Упалі зярняты на камень шчарбаты у полі. Дарэмна здалёку паўнюткія вёдры цягала. Той камень у спёку вадой і слязьмі палівала. Да кроплі іх выпіў задымлены камень пякельны. 2 леты кіпелі на ім яны, як на патэльні. Ля каменя ўпала цярплівая маці ў знямозе. У роспачы скардзіцца стала знаёмай дарозе. Пачуй мае словы, улашчы свой камень суровы. За гэта вярбою гатова я стаць над табою. Твайго пешахода я ў засень ад спёкі хавала. У час непагоды ад бур і дажджоў засланяла. Старымі рукамі твой дол падмятала штодня я. Улашчы свой камень, дарога мая палявая. Сказала дарога ёй: «Скардзішся, маці, дарма ты, не ўзыдуць зярняты, бо ўпалі на камень шчарбаты. Не першая ты каля камня заходзішся жаллю. Не раз на ім сеялі, але ні разу не жалі». На нашыя нівы яго закацілі чужынцы, чужы і маўклівы, даўно ён ляжыць пры гасцінцы. За вуха яго закацілі і кінулі ў полі, каб сына свайго не даждалася маці ніколі. Не ўзыдуць зярняты ні восень на ім, ні вясною, пакуль ён не стане зямлёю, закляты табою. З дарогі ўставала.